Дабрачынная святочная ёлка Гомельскага гарадскога выканаўчага камітэта аб'яднала выхаванцаў шматдзетных і малазабяспечаных сем'яў, дзяцей-інвалідаў, а таксама юных талентаў з розных куткоў абласнога цэнтра. На гэтае па-сапраўднаму відовішнае і захапляльнае каляднае мерапрыемства гарадскія ўлады запрасілі каля 200 дзяцей малодшага ўзросту. Для юных гасцей была падрыхтавана вясёлая гульнявая праграма. Ім прапанавалі паўдзельнічаць у цікавых конкурсах і віктарынах, якімі суправаджалася дабрачыннае свята. Таксама дзяцей чакаў пазнавальны спектакль, прыемныя падарункі і, безумоўна, самыя шчырыя і цёплыя пажаданні. Навагоднюю сказку, как і в цэлым праздник Нового года, всегда с нетерпением ждут и взрослые, и дети. Всегда в надежде на рождественское чудо, на исполнение желаний. Ушел 2016 год. Я уверен, что для всех он запомнится добрыми делами, хорошими поступками, результатами своей работы. И хочу пожелать, конечно, от имени городского исполнительного комитета, городского совета депутатов, от себя лично, конечно, всем без исключения здоровья, благополучия, добра, удачи и нашим жителям города, и гостям нашего города, родным, близким, чтобы 2017 год был, по крайней мере, не хуже 2016 года, чтобы у всех все получилось задуманное. На аналагічнае каляднае мерапрыемства сёння дзяцей запрасіла і Гомельская епархія Беларускай Праваслаўнай Царквы. У тэатры лялек адбыліся адразу дзве дабрачынныя архіерэйскія ёлкі. Гэтыя яскравыя казачныя дзействы аб'ядналі каля 500 хлопчыкаў і дзяўчынак. Маленькім наведвальнікам свята прапанавалі займальныя падарожжа па казках і мультфільмах і дыскатэку з вялікімі роставымі лялькамі. Правядзенне дабрачынных архіерэйскіх ёлак – добрая традыцыя, якая даўно закладзена Гомельскай Праваслаўнай епархіяй. Песні, забавы, спектакль і салодкія падарункі дапамаглі дзецям акунуцца ў атмасферу сапраўднай навагодняй казкі. Завіталі сёння свяшчэнаслужыцелі Гомельскай праваслаўнай епархіі і ў абласную дзіцячую клінічную бальніцу. Тут яны сустрэліся з працоўным калектывам медустановы і наведалі маленькіх пацыентаў. Каляды – лепшы час для добра і міласэрнасці. Арганізатары дабрачыннага мерапрыемства прыехалі сюды не з пустымі рукамі, прывезлі сучасную тэхніку, цацкі і салодкія падарункі. Пацыентам і супрацоўнікам Гомельскай абласной дзіцячай клінічнай бальніцы свяшчэнаслужыцелі падарылі іконкі і пажадалі кожнаму моцнага здароўя, выкананне ўраштво самых запаветных мараў і жаданняў. А разам з тым нагадалі ўсім прысутным, што галоўнае цуда – гэта чалавечае жыццё, якое заўсёды неабходна берагчы і падтрымліваць. Сёння цэркаў моліцца за гэтых ребят, за всіх, чтобы Господь скорей дал ім выздоровленне, они прыйшлі ў свае сем'і і радавалі сваіх родителей. І вот это будет іхняе выздоровленне, будет, наверное, чудом в іхній жизни, которое постепенно совершается в их телесах. И я молюсь, чтобы Господь укрепил их телесные силы и духовные, и они истинно почувствовали, что Христос рядом с ними, что Он любит всех нас. Вероника Ворошилина, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».